Вітаю, даражэнькія! Сёння ў Вільні не проста чацвер, а сёння ў Вільні абвешчана іпадзена. І гэта не нейкі такі спецыяльнае свята там ці што. Гэта дзень, у які раўдону пліту ёсць такі бровар, а дакладней філіял Швітурісу. У Вільні абвешчвае іпадзену, то бок дзень іпы, і выкатвае некалькі новых гатункаў штогод, прычым кожны год розныя. Іх там бывае 4 ці 5, і гэта заўжды цікава пакаштаваць. І сёння я намераны пакаштаваць іх усі. Таму зараз я накіроўваюся да першага пабу. Як кажа выведка, не ва ўсіх пабах ёсць усе гатункі. Таму, мабыць, нават прыйдзецца зладзіць паб-кроўлінг сёння. Паглядзім. Ну і нагадваю, калі вам падабаюцца мае відэа, ці вы маеце магчымасць і хаціце падтрымаць развіццё броварскай справы, то подписывайтеся на мой канал, ставьте лайки, ну и, калі можете, подпишитесь и на Patreon. Посылочка в описании. Рухаемся. Ну, паколькі ў Вільні гэтае свята, не свята, адбываецца больш чым 70 пабах, то доўга шукаць не прыйшлося. Літаральна зазірнуўшы за кут, я знайшоў Seven Fridays. І зараз зазірнем туды, бо там дакладна напісана, што ёсць новая іпа. Хадзем? Так, ну вось і сапраўды тут ёсць крыху гэтага піва. Вось яно, але ж толькі адзін гатунак. Ну, зараз пакаштуем яго, а потым паглядзім, куды будзем рухацца далей. Ну, вось і першы гатунак, у якога вельмі рамантычная назва па-літоўску «Судрумста прейлос рамібе», што азначае нешта кшталту таго «страчаны пакой прейлы». Дарэчы, усе назвы новых сартоў піва, як я паглядзеў, звязаныя з гарадкамі ці вёсачкамі, якія знаходзяцца на Курскай косе. Там іх роўна 4, і роўна 4 гатункі піва ёсць сёння па ўсёй Вільні і па ўсёй Літве ад раўдону пліту. Усе яны названы ў гонар гэтых гарадочкаў. Ось, так, дарэчы, гэта самае моцнае з іх, 7,8, і гэта double dry, ой, нет, не double, triple dry hops ипа, juicy ипа. Покаштуем? Juicy. Добра. Добры хмель. Добрая сакавітасць, насамрэч. І, ведаеце, гэтай 7,8 алкаголю амаль не адчуваюцца. Вельмі якасна. Нешта такія хвойныя ноткі разам з нейкім цытрусам. Ну і не ведаю, што яшчэ сказаць пра гэтае піва, але мне падабаецца. Гэта залік. Паглядзім на іншыя сарты і потым спрашу меркаванне сваіх сяброў, што яны думаюць пра гэтыя гатункі і як яны іх ацэньваюць. А напрыканцы вечару абярэм лепшы. А вось і сябры далучыліся. Зараз спытаюся іх меркаванне пра гэтае піва. Раз Дима, два Дима, итого 3 Димы, и это добро. 3D. Ну. Ну что, як яно табе? Мне занадто мацноватое, ну и зашмат некого смаку никакого. Не то, что мне вельмі подобается. Не на твой густ. Зусім не. Ось, ну, тут я крыху ўжо стаў згодны, выпіў паўкуфлі і таксама адчуваю, што, ну, занадта шмат. Не тое, каб алкаголю шмат, але, ну, нейкіх смакаў, якія не для мяне. Не маё. Ну ўсё, тут дапілі, рушым далей.
Дарэчы, я тут моцна памыліўся, калі сказаў, што гэта нібыта толькі віленская лакальная, ну, літоўская лакальная іпадзена. 1 жніўня, яно па ўсім свеце, як я пабачыў, з'яўляецца іпадзенай і святкуюць яго па ўсім свеце. Так што выпраўляюся. Вось, а мы зараз рушым у наступны паб. Наступная кропка – Бікс Барас. Это такі мясцовы моладзевы, не толькі моладзевы, насамрэч, рок-бар. Кажуць, таксама ёсць і бар. О, вось яно, што ёсць сёння. The first one in the list. We got this one. We got third Just one. one. And in the basement, another bar has this one. А чё? А чё? Ну вось, гэты гатунак завецца Ирауде Нидус Стогай, што можна перакласці як зардзеўшыеся дахі Ніды, ці неяк так. Зачырванеўшыя ці... Нида это кто? Ніда Город. гэта, Городок. можна сказаць, сталіца Куршскай косы. Какой косы? Куршской. Курской косы. Куршской. За Куршскую косу. Чтобы это ни было. Чтобы были такие курши. А гэта у нас Fruit and Brut IPA. 5,5%. Дарэчы, пасля таго вельмі моцнага ўсё ж таки лёгенькая, як морсік адчуваецца. І, дарэчы, з прысмакам такой нейкіх журавінак насамрэч. Ну, зараз вельмі прыемна. Што, вашае меркаванне пра гэтае піва? Легенькая. Я его уже второй раз пил. Так. Первый раз было интересно. А чаму другі раз? Трудно сказать. Возможно, дело в том, что он пьяный уже состояние поменялось. Ага. Наверное, надо же понимать, одно дело, что оно из себя представляет, другое дело, как я его могу воспринять. Зразумела. Так, тое трыо ўжо спілася, я знайшоў новае трыо. Рушымся далей. Заходзім у тэлефонную будку. Тэлефону няма, але ж ёсць піва. О, тут ёсць лічы! Якраз яго і не хапала. Выдатна. Так, падобна на тое, што мы тут знайшлі астатнія два гатункі, і нам не прыйдзецца больш нікуды хадзіць. Зараз мы пакаштуем вось гэтыя лічы. Я потым перакладу, як гэта завецца. Так, я ўжо здымаў гэтую штуку. Лічы, нейкія лічы, я забыў, як яны гэтае слова. Я потым узгадаю і скажу вам. А зараз чакаем на піва. І вот это піва, якое мы зараз узялі, Йоткрантес лічу лігібе завецца. Гэта можна перакласць як роўнасць йоткрантаўская роўнасць лічы. Вось так, нечакана. О! Дарэчы, ну вось гэтыя лічы такое самае падобнае да класічнай іпы, як не цікава. Ну, іпачка даволі горкая. Лічы я там ніякага не адчуваю, шчыра кажучы, але ну, нядрэнна. І хутка пакаштуем чацвёрты гатунак. І зноў тыя, з кім я піў, сышлі. Я знайшоў двух новых чалавек.
з якімі мы зараз будзем падаўжаць усё гэта, працягваць. Чаму мне ў гэтай падаўжаць адпусці бярэцца, не ведаю. Зараз мы працягнем, і я ўзяў 4-е піва, якое завецца інвазіўныя хваіны. Я не ведаю, чаму так. Ну дык вось, вып'ем за інвазіўныя хваіны. Когда? Гэта, на мой густ, адно, ну не адно, падаецца найлепшае з гэтых гатункаў. Я згодны. Вось гэтая хваіна інвазіўная, што бы гэта не значыла. Так. Дарэчы, некая хвоя адчуваецца. Вось гэта іпа. Просто як яна мае быць. І гэта лепшае з новых гатункаў, што сёння я каштаваў. Мабыць, мы яшчэ прыйдзем да звычайных гатункаў. Хуму-лупу ніхто яшчэ не адмяняў. Ну што, Надя, якое самае лепшае? Мне спадабалася... Найлепшае. Мне спадабалася зялёненькае, пра усялякія сосны. Інвазіўная хваіна. Інвазіўная хваіна. Але зараз я ўсё-такі вырашыла яшчэ раз пачаставацца ніцкім такім элем. Ага, чырвоны. Калі шчочкі чырванеюць. Да, я хочу, каб мои шчочкі зачырванелі. Добра. Так. Так, а ты што скажаш? Так, просто мне вельмі падабаецца всякие гёзы, кисляки и так далей, тому вось гэтае ніц. О, так само. Мне спадабалася больш за ўсё, я просто люблю. Так само чырванеючыя дахі ніды. Не, яно не згодны, яно неблагое. Ну, Варф, а табе? Гэта якое? Зялёненькае, так само. Зноў хваінкі перамагаюць. Ну, Артурос, какое тебе больше из этого всего списка? Всякие другие жболторосия, всем galėčiau pasakyti vieną dalyką, kad aš buvau žiauriai nustebęs, kad mano pirminiai kriterijai visiškai netitiko to, ką aš gavau iš tikrųjų. Mano pats aukščiausias įvertinimas bent jau iš aprašymo buvo būtent šitam variantui. Bet kas mane labiausiai nustebino, tai yra šitie pirmie du. O šitie pirmi du buvo patys geriausi variantai. Taip. Šitas net nežinau, ar galėčiau šitą pavadinti. Sutinku, taip. Tai yra IPA. Ačiū, kad išklausėt. Ačiū. І sveikata! Ну вось, а можна падвесці нейкія вынікі. Пакаштавалі усе гатункі сёння новай іпы, якія былі. Зараз пойдзем яшчэ за класічнай іпай, якая заўжды ёсць. Ну, усе сышліся на тым, што вось гэта інвазіўная хваіна, гэта на сёння была лепшая іпа. Іпа, як яна ёсць. Пакуль.